Чацвёртая частка з усіх, хто падаў заяву на паступлення ў Купалаўскі універсітэт, жыхары іншых абласцей краіны. Больш за ўсіх брэшчан, затым ідуць мінчані і замыкаюць тройку гамельчані. У Гродзенскім дзяржаўным універсітэце Мяянкі Купалы завяршылі прыём дакументаў на атрыманне агульнай і спецыяльнай вышэйшай адукацыі за сродкі рэспубліканскага бюджэту і зараз падводзяць першыя вынікі прыёмнай кампаніі. Гродненский государственный университет имени Купалы в полном объеме выполнил план бюджетного набора. На 1381 бюджетное место было подано 2560 заявлений. Суммарный конкурс составил около 2 человек на место. Прыемная комиссия працавала 6 дзён. Сёлета ВНУ ажыццяўляла набор на 53 спецыяльнасці. Самай популярнай аказалася больш за 20 чалавек на месца графічны і мультымедыйны дызайн. Лінгвістычнае забеспячэнне міжкультурных камунікацый, першая мова кітайская і правазнаўства 5 і 4 чалавекі на адно месца адпаведна. Сярод тых, хто пажадаў вучыцца ў Купалаўскім, 320 мелі льготы і магчымасць стаць студэнтам без уступных экзаменаў. 23 паступалі па-за конкурсам. Увогуле прыёмная камісія адзначыла высокі ўзровень ведаў сёлетніх абітурыентаў. В этом году отмечается очень высокий качественный состав абитуриентов. У нас 4 человека подали по 2 стобальных сертификата, 24 абитуриента подали хотя бы 1 стобальный сертификат. Наивысший балл зафиксирован для специальности лингвистическое обеспечение межкультурных коммуникаций 398. Более 10 человек подали документы с общим баллом более 390. Около 500 человек имеют балл сертификатов и аттестата более 300.